Добрый день, поважаныя дети, поважаныя бацькі. Сегодня я хочу вас познакомить с уникальной книгой. Автор Глеб Лабаденко «Дзіцячая замова». Вы бачыце на фотаздымку, што існуе дзіцячая замова 1 і дзіцячая замова 2. Галоўныя героі дадзенай кнігі – гэта хлопчык, дзяўчынка і кот. У гэтай дзіцячай замове беларускія словы апавядаюцца, расказваюцца ў вельмі прыгожым свеце. Расказваецца не толькі іх сэнс, але і ілюструецца. Глеб Лабаденко прысвяціў гэтую кнігу свайму сыну Стэфану. А зараз я хочу зачытаць маленькую прадмову, так? Кнігу складаюць малюнкі, якія выходзілі ў аднайменнай аўтарскай калонцы на сайце культурніцкай кампаніі «Будзьма беларусамі». Аўтар шчыра ўдзячны Будзьме і заклікае ўсіх быць беларусамі. Маленькая прадмова. Першая частка дзіцячай замовы выйшла ў студзені 2013 года і здабыла пэўны поспех. Прадалося 2000 кніг. Так сталася, што двух блізкіх дарагіх мне людзей, якія алікаваліся першай кнігі Рыгора Барадуліна і Юрася Бушлякова, ужо няма з намі. Таму працяг дзіцячай замовы ў нейкім сэнсе гэта паклон ім. І знак таго, што справа, якой яны прысвяцілі жыццё, жыве. Жыве беларуская мова. У чым сэнс гэтых малюнкаў? Нязмушана і весела паказваць цікавінкі і складанасці беларускай мовы. Пры гэтым кніга не прэтэндуе на навуковасць ці званне дапаможніка. Яе асноўная задача – папулярызаваць беларускую мову, а таксама прымусіць вас усміхнуцца. Беларуская мова вельмі багатая, настолькі, што перадаць усе яе скарбы немагчыма ў межах аднаго маленькага малюнка. І вялікага таксама. Таму не здзіўляйцеся, што вы прыгадаеце да нейкага слова 10 сінонімаў і варыянтаў, а на малюнак змясцілася толькі 3. Да таго ж, кніга суб'ектыўная. Я выбіраў найбольш сімпатычныя мне словы і формы. Чаму малюнкі такія прымітыўныя? Як змог? Моя школьная настаўніца малявання Лідзія Івановна казала: «Я пастаўлю табе 4, толькі нікому не кажы, хто вучыў цябе маляваць». Пільны чытач заўважыць, што галоўныя героі – хлопчык, дзяўчынка, а таксама кот – усміхаюцца на кожным малюнку, нягледзячы ні на што. Гэтага ж зычу і вам. Не маркоціцца і не адчайвацца, і няхай беларуская мова ўваходзіць у вашае жыццё з усмешкаю. А зараз, дарагія дзеці, паважаныя бацькі, я прапаную вам паглядзець некалькі старонак з гэтай кнігі. Итак, беларускае слово «шарон». Шалом. Ты ведаеш, што такое шарон? Такі да. Прэм'ер Ізраіля, родам з Беларусі. Итак, шарон – гэта на самай справе ледзяная корка на снезе. Жмінда. Не будь жміндам, дай мне вішень паесці. А ты жміндай хіба не была, калі сама ўсе цукеркі з'ела? Жмінда – гэта скнара. Сквапны чалавек. У перакладзе на рускую мову жадный. Далягляд.
Сонца хаваецца за далягляд, а беларусы хаваюцца ў бульбу. Далягляд – рускае слово «горизонт». Пілавінне. Нашто табе гэтае пілавінне? Наш кот вельмі экалагічны, сікае толькі ў натуральнае. Пілавінне – гэта апілкі. Хаўрус. Хаўрус – вялікая сіла. Прычым нават самы нечаканы. Хаўрус – гэта саюз, альянс. І першую, і другую кнігу дзіцячай замовы можна набыць з бясплатнай дастаўкай па Беларусі на сайце Imbruk.by. Закончыць гэтае відэо мне б хацелася урыўкамі з паслямовы народнага паэта Беларусі Рыгора Барадуліна да першага выдання кнігі. Слова можа ўсё. У слова самая глыбокая памяць. У слова самы пранізлівы зрок. Хто прачытае шчыра кніжку Глеба Лабадзенкі, пабагацее душой. Чытайце і будьце багатымі. Рыгор Барадулін. Закончыць гэтае відэо мне б хацелася урыўкамі з паслямовы народнага паэта Беларусі Рыгора Барадуліна да першага выдання кнігі. Слова можа ўсё. У слова самая глыбокая памяць. У слова самы пранізлівы зрок. Хто прачытае шчыра кніжку Глеба Лабадзенкі, пабагацее душой. Чытайце і будьце багатымі. Рыгор Барадулін.